Вынікі работы у мінулым годзе сёння падвялі таксама ў рэгіянальным управленні аховы здароўя. Калегія праходзіла на базе рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека. Сустрэча распачалася з урачыстага ўзнагароджання. За шматгадовую працу і высокі прафесіяналізм медыцынскія работнікі Гомельскай вобласці атрымалі нагрудныя знакі. Затым удзельнікі калегіі перайшлі да абмеркавання леташніх вынікаў. З ліку паказчыкаў, якія ўдалося выканаць, бадай самы галоўны захавання станоўчай тэндэнцыі зніжэння ўзроўню смяротнасці. Па гэтым паказчыку Гомельская вобласць займае трэцяе месца пасля Мінска і Брэшчыны. Таксама ў 2017 годзе адзначалася паляпшэнне кадравай сітуацыі. Да працы прыступілі больш як 400 маладых спецыялістаў, каля 76% з іх у раённых медустановах. Зараз асноўная ўвага будзе накіравана на прафілактычную працу з працаздольным насельніцтвам, паляпшэнне арганізацыі дзейнасці ў напрамку дзяцінства і родадапамогі, а таксама ў развіцці спецыялізаваных і высокотехнологичных видов меддопомоги. На мой взгляд, на сегодняшний день есть объективная необходимость оптимизировать коечный фонд, штатное расписание, сеть. Несмотря на созданную сеть и организационные структуры, необходимо оптимизировать и наладить системность в работе по детству и родовспоможению и, конечно, развивать специализированные и высокотехнологичные виды медицинской помощи. Поскольку на сегодняшний день наши ведущие республиканские научно-практические центры этими технологиями обладают, и их нужно адаптировать на Гомельской земле, дабы мы сохранили те позиции, которые имели последние годы.